Трагедыя на дарозе ў Калінкавіцкім раёне. 28-гадовы кіроўца на аўтамабілі Hyundai ехаў з Мазыра ў кірунку Калінкавічаў, калі на праезную частку раптам выбег лось. Жывёліна трапіла пад колы. У выніку аварыі 39-гадовы пасажыр загінуў на месцы, а кіроўцу аўтамабіля з траўмамі шпіталізавалі ў больніцу. Жывёліна таксама загінула на месцы. У Дзяржаўтаінспекцыі заклікаюць быць максімальна уважлівымі пры кіраванні любым відам транспарту і падчас руху па загарадных дарогах пільнавацца хуткаснага рэжыму. Рашэнне аб зніжэнні ўзроўню аховы Святланы Ціхановскай офіс дэмакратычнай лідаркі атрымаў яшчэ 1 кастрычніка. Гэта паўплывала на адаптацыю працы каманды да новых рэаліяў. Пра гэта ў каментары ЛРТ паведаміў дарадца Ціхановскай Дзяніс Кучынскі. Бяспека – гэта не раскоша, а пытанне выжывання. Абарона Святланы Ціхановскай, яе каманда жыццёва важная не толькі для яе бяспекі, але і для далейшай эфектыўнай працы беларускага дэмакратычнага прадстаўніцтва за мяжой. Кучынскі таксама падкрэсліў, што ў офісе дэмакратычнай лідаркі сур'ёзна занепакоеныя пагрозамі з боку рэжыму Лукашэнкі і беларускіх спецслужбаў. Ён таксама адзначыў, што каманда Святланы Ціхановскай паспрабуе знайсці магчымасці для забеспячэння неабходнай абароны і будзе прымаць рашэнні, заснаваныя на дэталёвай ацэнцы ўсіх рызыкаў. Напярэдадні стала вядома, што літоўскі ўрад знізіў узровень фізічнай аховы Святланы Ціхановскай. Цяпер беларускую дэмакратычную лідарку будуць ахоўваць не як кіраўніка дзяржавы, як раней, а на ўзроўні асобы, якой можа пагражаць рэальная небяспека. Дзейнічаў паспешна ды зрабіў некалькі памылак, але без дзеянняў не зрабіў бы нічога. Гэтак апісаў свае першыя 100 дзён на свабодзе Сергей Ціхановскі. У відэа на YouTube-канале «Краіна для жыцця» былы палітзняволены падсумаваў зробленае цягам гэтага перыяду, а таксама распавёў пра далейшыя планы. Вы спросите, что дальше? Я отвечу. Я вижу, куда все идет. Я осознаю длину пути и планирую свои действия стратегически. Понимаю, что без союзников нам не победить. Я принял решение выучить английский, чтобы говорить с западными политиками на одном языке и отстаивать интересы белорусов. Я хочу и буду независимым и самостоятельным. И я верю, что люди оценят, что у меня есть свое собственное мнение. У гомельскім следчым ізалятары нумар 3 адміністрацыя адмаўляецца ўключаць ацяпленне. Як паведамляюць праваабаронцы з Майдэй Тім, у камерах холадна, а шмат якія падследныя без цёплага адзення. Праз холад падследныя ўсё часцей адмаўляецца выходзіць на прагулкі. Ад пераахаладжэння расце колькасць зняволеных з прастуднымі захворваннямі. На Гомельшчыне ацяпляльны сезон афіцыйна пачаўся яшчэ 26 верасня, але нават пры начной тэмпературы каля +3 градусаў адміністрацыя СІЗА ўключаць ацяпленне да 15 кастрычніка не плануе. Нестыкоўкі ў версіях турэцкай пракуратуры і з унутранага расследавання. Ці быў выезд з порту Трабзон добраахвотны, ды самае галоўнае, дзе зніклы беларускі палітык Анатоль Котаў цяпер. Напярэдадні ў вечаровай студыі Белсат дэталі гэтага таямнічага знікнення нам апавёў выканаўчы дырэктар Беларускага фонду спартовай салідарнасці Александр Апейкін. Зараз асноўная ўсё ж такі тэорыя, што сапраўды Анатоль быў арыштаваны. Магчыма, гэта і было і на тэрыторыі Турцыі, гэта адбылося ўжо на гэтай яхце, што магчыма, ён усё ж такі патрапіў нейкую такую пастку, дзе яго заманілі на нейкую сустрэчу, там ці на нейкія перамовы, ну і натуральна там ужо адбылося затрыманне. Вось такая асноўная тэорыя зараз. Бо ўсе астатнія факты, яны ўсё ж такі сведчаць пра тое, што Анатоль сапраўды збіраўся назад, што не збіраўся ён пакідаць тэрыторыю Польшчы, што не збіраўся ён ісці па нейкаму іншаму сцэнарыю. Таму заходзім з таго, што адбыўся нейкі форс-мажор, надзвычайная сітуацыя, хутчэй за ўсё гэта быў нейкі спланаваны арышт Анатоля. Латвія закрывае ўезд для турыстычных аўтобусаў з Беларусі і Расіі. Пастанова будзе дзеяць з 1 лістапада да 31 кастрычніка наступнага года. Забарона датычыць нерэгулярных аўтобусных пасажырскіх перавозак праз беларуска-латвійскую і расейска-латвійскую межы. Гэта значыць, што забараняецца турыстычныя, экскурсійныя і чартэрныя аўтобусныя паездкі. Забарона распаўсюджваецца на ўсіх перавозчыкаў, незалежна ад юрыдычнай асобы і краіны рэгістрацыі транспартнага сродку. Пра рэгулярныя аўтобусныя рэйсы пры гэтым гаворка не ідзе. Афіцыйная Рыга тлумачыць гэты крок пытаннямі бяспекі.
Амерыканцы самі прыйшлі на паклон да Лукашэнкі, а Дональд Трамп выдыгаецца перад бацькам. Прапагандысты Григорий Азаронак і Андрей Лазуткін у праграме «Азаронак напрамую» паразважалі пра кантакты афіцыйнага Вашынгтону з Менскам. Все эти контракты не ради там, чтобы выпустить дурачка там какого-то из тюрьмы, а ради того, чтобы объяснить американцам, что вот то, что вы делаете с русскими, это неправильно. Делайте вот так, и тогда всем будет хорошо. То есть наш президент, он по сути консультирует американцев, как правильно работать с Путиным. Самы тытулаваны беларускі паралімпіец, плывец Ігар Бокі больш не зможа выступаць на паралімпійскіх гульнях. Прычына – змена міжнародных правілаў медычнай кваліфікацыі. З 2025 года высокая ступень міяпіі, то бок блізарукасці, з якой выступаў Бокі, якое ёсць асноўным захворваннем у большасці людзей з парушэннем зроку, больш не ўваходзіць у спіс захворванняў, што даюць права ўдзелу ў паралімпіядзе. Цяпер спартовец разглядае магчымасць заняцца трэнерскай ці арганізацыйнай дзейнасцю. За сваю кар'еру Ігар Бокі заваяваў 21 залаты медаль і стаў адным з самых вядомых паралімпійцаў у свеце. Агулам ён атрымаў больш як $1 мільён прызавых. Майстар-класы, дыялогі з экспертамі для моладзі, дзеля прасоўвання брэндаў, магчымасць набыць адзенне ад айчынных вытворцаў. У Менску стартавала фэшн-выстава аптовага продажу тавараў лёгкай прамысловасці BTI 2025. Але не толькі гэтым будзе адметная імпрэза. Так ярко выйдем на подиум, когда покажем дефиле финалисток «Мисс Беларусь», над которым мы тоже плотно работали. Это коллекция, использующая в себе цитаты главы государства о красоте белорусских женщин, о их ценности и важности. 49-я міжнародная выстава кірмаш аптовага продажу тавараў лёгкай прамысловасці BTI 2025 пройдзе ў сталіцы з 8 да 10 кастрычніка. Арганізатары абяцаюць удзел айчынных рытэйлераў, якія падчас выставы разгорнуць свае пляцоўкі з асартыментам універмагі ЦУМ, ГУМ і Беларусь. У дзяржаўнай паліклінікі завезлі нідэрландскі прэпарат «Інфлювак Тетра» для платнай вакцынацыі ад грыпу. Аддаць давядзецца каля 30 рублёў. Пры гэтым у буйных прыватных медцэнтрах вакцынаў няма, а калі будуць, невядома. Агулам у гэтым сезоне ў Беларусі плануюць выкарыстоўваць 3 вакцыны супраць грыпу. Белсат спраўдзіў наяўнасць вакцыны ў менскіх паліклініках. Інфлювак Тетра ёсць у 3-й гарадской паліклініцы. Прышчэпяць вас за амаль 30 рублёў. У 12-й і 31-й паліклініках бяруць за паслугу крыху больш за 32 рублі. У прыватным медычным цэнтры «Ладэ» адказалі, што не ведаюць, калі пачнуць прышчапляць. Летась, напрыклад, вакцынацыя пачалася ў «Ладэ» у верасні. Выкарыстоўвалі французскі прэпарат «Ваксігрып Тетра». Разам з прыёмам тэрапеўта за паслугу бралі крыху больш за 40 рублёў. Такая ж вакцына была летась у Нардзіне. Сёлета прэпарат яшчэ не паступіў. Няма яго і ў экамедсервісе. Сябры, звярніце ўвагу, адмыслоўцы адзначаюць, што кастрычнік і лістапад найлепшы час, каб прышчапіцца ад грыпу. Падрабязней з тэмай знаёмцеся на belsat.eu. Заставайцеся здаровымі. Каб скарыць TikTok, набраўшы 22 мільёны праглядаў, дастаткова быць простым беларускім камбайнерам. Паглядзіце на сакрэт поспеху ў фэйсбуку Белсату. Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Я ж з вамі развітваюся, ды заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату і каментаваць гэтае выданне ў Ютьюбе. Аднак памятайце пра бяспеку, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.